Чыноўнікі вырашаюць праблему з цэнамі і гароднінай. Беларусы з розных гарадоў і рэгіёнаў працягваюць скардзіцца, што ў крамах прасцей знайсці грэйпфруты ці авакада, чым прыстойную капусту і бульбу, а на базарах цэны проста зашкальваюць. Магчыма, цяпер, калі ўлады трохі адпускаюць цэны, гародніны ў крамах з'явіцца больш, бо 17 красавіка пачынае дзейнічаць падпісаная новым прэм'ерам Турчыным пастанова. Згодна з ёй, у Беларусі павялічваюцца гранічныя максімальныя адпускныя і рознічныя цэны на самую распаўсюджаную ў краіне гародніну. Пад дзеянне пастановы трапілі бульба свежая, акрамя мытай, капуста белакачанная, акрамя ранняй, і цыбуля рэпчатая, акрамя чырвонай і белай. Павышаныя адпускныя і рознічныя цэны на гародніну будуць дзейнічаць да 15 мая. Нагадаем, што раней урад вывеў з-пад цэнавага рэгулявання 120 пазіцый, у тым ліку сала, квашаную капусту, квас, халву і сыры. Акрамя прадуктаў 16 красавіка таксама бестэрмінова павялічаныя гандлёвыя надбаўкі на беларускія аўтозапчасткі для легкавых аўтамабіляў. Ва ўрадзе патлумачылі прынятае рашэнне жаданнем падтрымаць айчынных вытворцаў.